памыляюся, сёння Вялікдзень. Вунь, у мяне ўжо ўсё гатова. І яйкі фарбаванкі, і пірог. Не, Яночка, першамай. Не, Вялікдзень. Не, першамай. Не, Вялікдзень. Добрый вечер усім! Вялікдзень. Ай-яй-яй-яй-яй, у такі незвычайны святочны дзень не спрачацца. Зараз жа перастаньце. Гэта ён спрачаецца. Не, гэта яна. І зноў, так, Гэта ён. вы мне лепш скажыце. Вы з сябрамі павіталіся, павіншавалі іх са святамі. Ой, забылася. Добрый вечер, сябры. Вот. З Вялікаднем вас. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Усіх з першамаем. Не, з Вялікаднем. Першамай. Стоп. Знайшлі за чаго спрачацца. Тут наадварот, радавацца трэба. Чаму радавацца? Гэты год адметны. У адзін дзень супалі два святы. Дзень працы і Вялікдзень. Вось і ўсе спрэчкі. Вось яно што. Здорово, сапраўды. А чаго мы, Яночка, спрачаемся? Нестар, а раскажы нам пра гэтыя святы. Добра. 1 май – гэта дзень вясны і дзень працы. Яго пачалі адзначаць болей за 100 гадоў таму. О, даўно. Так, у гэты дзень людзі звычайна збіраюцца разам, каб адзначыць свята дружнай працай на агульную карысць. Напрыклад, пабудаваць дом для кагосьці. Дапамагаць адзін аднаму. Значыць, дзень працы гэта яшчэ і дзень сяброўства. Правільна, альбо разам саджаюць дрэвы ці кветкі, каб у родным краі было яшчэ прыгажэй. Здорово. Я хочу посадить кветку. І я. Дык самы час зрабіць гэта. Так, Як цікава. так. Вось і ўсё. Хай наша кветачка расце і ўсіх нас радуе. Як прыемна зрабіць што-небудзь карыснае. Вельмі прыемна, а яшчэ пасля працы прыемна наладзіць працяг свята з танцамі, жартамі і са спевамі. Зрабіў справу, адпачывай на славу. Так. А як мне гэта падабаецца. І мне. А Вялікдзень? О, гэта яшчэ больш знакамітае свята. Яго сустракаюць болей за 1000 гадоў. Ого, старажытнае. Так. І гэта таксама свята вясны, перамогі цеплыні над холадам, дабра над злом. На Вялікдзень таксама прынята ўпрыгожваць свае дамы, хадзіць адзін да аднаго ў госці і дарыць прыгожыя смачныя пачастункі. Ну і, канешне же, самым галоўным сімвалам Вялікдня з'яўляюцца расфарбаваныя яйкі. А я падрыхтавалася. Вунь, у мяне іх колькі. Малайчына, Яначка! Нестар, а чаму сімвал Вялікадня менавіта яйка? Бо з яйка, як вы ведаеце, вылупляецца хто? Куранятка. Ці буслянятка. Так, птушанятка. Бо спачатку яйка было нерухомым, а калі з яго вылупляецца птушанятка, пачынаецца новае жыццё. Гэта як знак адраджэння. Як цудоўна. Вось гэта яйка я хачу падараваць табе, Нестар. Дзякуй, вялікі, Яначка, вельмі прыгожая. Калі ласка, я старалася. Яночка, няўжо ты сама яго расфарбавала? Сама. Ой, ты малайчына. А яшчэ на Вялікдзень заўсёды пякуць асаблівыя велікодныя пірагі. Смачныя і духмяныя. А пірагі на Вялікдзень чаму пякуць? Таксама сімвал. Гэта таксама вельмі добрае пытанне. Традыцыі гэта не 100 гадоў. Вялікадню папярэднічае Вялікі пост, і тыя вернікі, хто яго трымаў, не спажывалі ні мяса, ні рыбы, ні нават яйкі і масла. А калі надыходзіць Вялікдзень, пост заканчваецца і пачынаецца свята. Пякуць пірагі і гатуюць смачную святочную ежу. І ўсе святкуюць радасную падзею, надыход Вялікдня. Таксама са спевамі і танцамі? Так, але самае галоўнае, ідуць усе разам у царкву, каб адзначыць гэты святочны дзень. І гэтае свята адзначаюць усе разам, таму яно мне таксама вельмі падабаецца. Ну вось, а вы спрачаліся. Ну, мы болей не будзем. Дзякуй, што ўсё нам растлумачыў. Калі ласка. Нестар, а ці не паглядзець нам у гонар абодвух святаў мультфільм? З вялікім задавальненнем. Мультфільм.
Яшчэ раз са святамі вас, сябры, з вялікаднем. І з першамаем. Няхай гэтыя вясновыя святы прынясуць вам радасць. Бывайте, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добры усім ночы. І цікавых святочных снов вам, сябры. Да пабачэння. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.